Палітвязням прапануюць пісаць прашэнні аб памілаванні, паведамляюць праваабаронцы вясны. Прытым, такія просьбы скіроўваюць нават тым зняволеным, якія толькі што прыбылі ў карныя установы. Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами Віталь Ціўчык і сёння ў аб'ектыве. З'явіліся імёны імаверных забойцаў Андрэя Зельцара. Байпол апублікаваў сваю версію падзеяў трохгадовыя даўніны. Они пришли не к Марии Успенской, не к Зельцеру, которые в протестах замечены не были. Сустрэча з кіраўніцтвам палка Каліноўскага. Узнялі і пытанне пра Васіля Верамейчыка. Репрессии никуда не сошли, а набирают обороты. Гэта быў фэст электроннай музыкі ў Вільні, а вось і сустрэча з кіраўніцтвам палка Каліноўскага. Справа нашого побратима, і вона потребує зараз передусім тишині. У справе забойства Андрэя Зельцара з'явілася новая версія. Ініцыятыва Байпол даведалася, чаму сілавікі прыйшлі менавіта ў гэтую кватэру, а таксама назвала імёны імаверных удзельнікаў перастрэлкі. Падрабязней Аліна Скарбунова. Стала вядомая прычына, з якой сілавікі прыйшлі ў кватэру, дзе жылі Марыя Успенская і Андрэй Зельцар. Паводле ініцыятывы Байпол нагодаю стала публікацыя аб акцыі беларускіх партызанаў у інстаграме Максима Юрченкі. Они пришли не к Марии Успенской, не к Зельцеру, которые в протестах замечены не были. Они пришли к Юрченке, это, получается, брат родной Успенской. Вот. Но он был прописан в этой квартире вместе с ребенком, но он на тот момент находился за границей и находился в безопасности. 28 верасня 2021 года на место прописки Максима Юрченки прибыли чальцы спецподразделения КДБ «Альфа». Сярод іх паводле Байполу были Василь Кирейко, на відэа ён у белой кепцы, Дмитрий Курынный у бежевой кепцы и Александр Зыкаў, магчыма, камандзір. Ён быў ззаду и отдаваў команды. У будучым, лічыць Александр Азараў, яны змогуць быць сведкамі сапраўднага расследавання перастрэлкі, у якой загінулі двое – айтишник Андрей Зельцар и КДБшник Дмитрий Федосюк. Сотрудники, находящиеся на линии огня, лепетание четких фраз на камеру может говорить не только о многочисленных нарушениях мер безопасности при проведении штурмовой операции, но и о том, что стреляющий сзади справа, внимание, подстрелил переднего слева в спину. Паводле Байполу працаўніка КДБ Дмитрия Федосюка з пазыўным «Нірвана» падстрэліў ягоны напарнік. Да такой самай высновы прыйшоў і былы афіцер спецподразделения «Алмаз» Игорь Макар яшчэ 3 гады таму. Третий выстрел сотрудника в серой куртке для «Нирваны» стал роковым. Именно появление капель крови на полу сзади и уход «Нирваны» с позиции подтверждает факт смертельного ранения. Это же доказывает и появление огромного количества крови также сзади, когда «Нирвана» находился на полу. Згодна з афіцыйнай версіяй, сілавіка Дмітрия Федосюка застрэліў айтишник Андрей Зельцар. Справу каментаваў Александр Лукашенко. Мерзавец стреляет в Дмитрия. Прям в сердце попал. И умирая, он расстреливает с 2 выстрелов, третий он уже не смог произвести, расстрелял этого убийцу. Паводле ініцыятывы Байпол ситуацию поставили с ног на голову, каб демонизовать белорусский демократичный рух. Это выгодно, конечно же, режиму Лукашенко и Лукашенко в первую очередь. Когда начались мирные протесты, белорусы не нападали на силовиков. А как раз они и называются мирные. То есть белорусы мирно показывали то, что они хотят перемен. А режим Лукашенко хотел показать, что вот и белорусские граждане как раз агрессивные и совершают различные действия. Жонку Зельцара Марыю Успенскую, якая была сведкаю гэтых падзеяў, затрымалі і абвінавацілі ў саўдзеле ў забойстве прадстаўніка Міністэрства ўнутраных справаў. Суддзя Валянціна Дзянкевіч прызначыла ёй прымусовае лікаванне ў псіхіятрычным стацыянары да моманту выздараўлення. Марыю прызналі палітзняволенай. Аліна Скарбунова, Белсад. Святлана Ціхановская абмеркавала справу Васіля Верамейчыка з амерыканскімі сенатарамі. Абраная прэзідэнтка ўдзельнічае ў форуме бяспекі ў канадскім Гэліфаксе. Падчас сустрэчаў з амерыканскімі заканадаўцамі Святлана Ціхановская заклікала да адключэння Беларусі ад інструментаў Інтэрполу.
А таксама падкрэсліла, што неабходная міжнародная кампанія дзеля вызвалення былога ваяра і ўсіх палітвязняў. Свой афіцыйны візіт у Канаду абраная прэзідэнтка пачала сустрэчай з міністркай замежных справаў Канады Мелані Жалі, з якой сярод іншага яна размаўляла пра падтрыманне незалежных медыяў, дапамогу міжнароднаму гуманітарнаму фонду для рэпрэсаваных. Таксама бакі гаварылі пра падтрыманне пазову Літоўскай рэспублікі ў міжнародны крымінальны суд супраць рэжыму Лукашэнкі і будучыню Беларусі ў кантэксце падзеяў ва ўкраіне. На палях міжнароднага форуму бяспекі ў Гэліфаксе Ціханаўская сустрэлася з лідарамі камітэту Сенату ЗША ў міжнародных справах Джимом Рышам і Джин Шагін. Дэмакратычная лідарка закранула пытанне аб непрызнанні лукашэнкаўскіх выбараў, а таксама заклікала ЗША заняць прынцыповую пазіцыю ў абароне незалежнасці Беларусі. Справа Васіля Верамейчыка патрабуе цішыні. Гэтак на сустрэчы з кіраўніцтвам палка Каліноўскага ў Вільні адказалі на пытанне пра сітуацыю з былым ваяром, якога В'етнам выдаў рэжыму Лукашэнкі. Справа нашага побратима, яна патрабуе зараз перадусім цішыні. Яна не патрабуе нейкага ўмешальніцтва, нейкіх ідэяў. Яна патрабуе, скажем так, каб гэтай справай заняліся ты, хто реально гэта можа вырашыць, не мы. Паводле прадстаўнікоў палка Каліноўскага дакладнага адказу, чаму ў свой час Украіна забараніла ўезд свайму ж абаронцу Васілю Верамейчыку, няма. Ёсць толькі версіі. Таксама на сустрэчы ў Вільні камандзір палка Павел Дзядзька Шурмей распавёў, што пра палонных ваяроў Сергея Дзегцева і Яна Зюрбейку няма ніякіх звестак больш як 2 гады. Дадаткова на спатканні з дыяспарай кіраўніцтва палка паведаміла пра рэформы, якія адбываюцца ў структуры, а таксама пра праблемы ветэранаў. Любая нацыя не заслугоўвае існавання, калі яна не абараняе ваяроў, дзейных і былых, зазначыў ветэран палка Александр Клачко. Ва ўкраіне ушаноўваюць памяць ахвяраў галадамораў. У мінулым стагоддзі савецкая ўлада забіла мільёны украінцаў. Сёння 3 дзясяткі дзяржаваў вызнаюць галадамор генацыдам украінскага народу. Паводле гісторыкаў, за гэтае жахлівае злачынства супраць чалавечнасці адказваюць Сталін і яго падначаленыя. Руслан Ігнатовіч працягне тэму. Воду запаривали. Это страшное дело. Штогод у 4-ту суботу лістапада ва ўкраіне ушаноўваюць памяць ахвяраў галадамораў. Сёння ў жалобных акцыях прыняло ўдзел найвышэйшае вайскова-палітычнае кіраўніцтва ўкраіны і духавенства. У мінулым стагоддзі ўкраінцы перажылі 3 вялікія выпрабаванні голадам у 20-е, 30-е і 40-е гады. Паводле гісторыкаў, ахвярамі жудаснага голаду сталі ад 3 до 7 мільёнаў украінцаў. Когда же колоски на поле нельзя было собирать, потому что был надсмотрщик, который избивал за то, что дети там, 5, 6, 7 лет собирали колоски, и он их там избивал до полусмерти. Гэтая катастрофа разглядаецца шмат якімі дзяржавамі і міжнароднымі арганізацыямі як акт генацыду ў дачыненні ўкраінскага народу, наўмысна арганізаваны сталінскім рэжымам. Запроваджуючи репресивні методи, укараняючи рэпрэсіі, якія складалі механізм генацыду ўкраінскай нацыі, Сталін пераследаваў адну адзіную мэту – уціхамірыць непакорлівых украінцаў, адбіць у іх жаданне змагацца за сваю незалежную украінскую дзяржаву, а таксама выпампаваць з яе максімальна рэсурсы, якія ён мог бы прадаць і накіраваць гэтыя грошы для ўзбраення і для ўзмацнення Савецкага Саюзу. Каб зняць адказнасць з Расіі, тамтэйшыя гісторыкі як мантру паўтараюць, што ў той час голад быў ва ўсім Савецкім Саюзе. Асабліва любяць згадваць як прыклад Паволжжа, але забываюцца на некаторыя факты. Коли селяни на Поволжі почали голодувати... Калі селяне на Паволжжы галадалі, бальшавіцкая ўлада накіравала ім дапамогу, даслала збожжа і пусціла міжнародныя гуманітарныя місіі, якія прывезлі ежу і дапамагалі галадаючым расейцам як маглі.
Сёння Расія амаль штодня атакуе збожжавую інфраструктуру Украіны. Арганізацыя Аб'яднаных Нацыяў і краіны Захаду патрабуюць спыніць удары, якія пагражаюць мільёнам людзей голадам па ўсім свеце. Тым не менш, як і ў выпадку з галадаморам, расійская прапаганда працягвае адмаўляць сваю адказнасць, распаўсюджваючы дэзінфармацыю. Це вторгнення відкрило світу фактично очі. Гэтае ўварванне адкрыла свету вочы і на тое злачынства, якое было больш за 90 гадоў таму на гэтай зямлі. Таму што сёння агрэсар мае тую ж мэту – знішчыць украінскі народ як такі. Вырашыць, як ён разумее украінскае пытанне. Таму памяць аб тым генацыдзе, разуменне таго, што насамрэч тады адбылося, дапамагае разумець сучасныя матывы агрэсара. Сёння, у дзень памяці ахвяраў галадамораў, служба знешняй выведкі ўкраіны рассакрэціла дакументы КДБ ў СССР, якія паказваюць, як у 1980-е гады спецслужбы сачылі за украінскай дыяспарай за мяжою і супрацьдзейнічалі яе высілкам распавесці свету праўду пра галадамор. Когда те, кто совершал геноцид в 30-е годы, они, наверное, не думали, что это все будет выявлено, названо. И сегодня об этом знают все. И этот позор лежит на них. И те, кто сегодня совершает геноцид против украинцев, должны знать, что, конечно, это все будет названо геноцидом. Конечно, все будут отвечать. Традыцыйна ў дзень памяці ахвяраў галадамору па ўсёй Украіне праходзіць кранальная акцыя «Запалі свечку памяці», калі кожны украінец можа паставіць свечку на сваім акне, далучыўшыся да хвіліны маўчання на знак павагі да ахвяраў гэтай трагедыі. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Яшчэ больш інфармацыі, відэа ды фотаматэрыялаў можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, даступным па QR-кодзе на вашых экранах і маніторах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама запрашаю зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu, але, калі ласка, памятайце пра ўласную бяспеку. І да іншых тэмаў. Чувашыя адмаўляецца ад закупак аўтобусаў МАЗ. Пра гэта заявіла прэс-служба кіраўніка аўтаномнай рэспублікі ў складзе Расіі. Яшчэ 2 тыдні таму прадстаўнікі МАЗ сустракаліся з кіраўніцтвам Чувашыі, на якой абмяркоўвалі пастаўкі не толькі тралейбусаў, але і аўтобусаў. Аднак мясцовыя жыхары пачалі задаваць пытанні пра самаўзгаранне МАЗаў. Паводле намесніка кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Паўла Латушкі, праблемы МАЗу сістэмныя і звязаныя не з санкцыямі, а з дзяржаўным кіраваннем і неэфектыўным кантролем за якасцю. Я узгадываю прыклад, калі на нарадзе амбасадараў у Венесуэле беларускі амбасадар прывёў сітуацыю, што 600 аўтобусаў, пастаўленых на венесуэльскі рынок, не выкарыстоўваліся, таму што вадзіцелі венесуэльскія адмовіліся кіраваць гэтымі аўтобусамі у сувязі з тым, што ў іх не працавалі кандыцыянеры. Гэтыя праблемы носяць сістэмны, пастаянны характар. Таксама, напрыклад, калі мы кажам пра праблемы лагістыкі паставак на іншыя рынкі, таксама можам прывесці прыклад спробы паставіць пажарныя аўтамабілі на базе МАЗ у Зімбабве. І гэтая спроба не была выніковай, таму што гэтыя аўтобусы былі пазней канфіскаваны літоўскай мытняй. Праваабаронцы прызналі палітычнымі вязнямі яшчэ 6 беларусаў. Цяпер толькі ў афіцыйным спісе 1274 асобы. Больш за 200 з іх знаходзяцца ў асаблівай рызыцы. Гэта людзі з інваліднасцю, з цяжкімі захворваннямі, ментальнымі разладамі альбо асобы сталага ўзросту. Прыцягнуць увагу да праблемы з палітвязнямі ў нашай краіне вырашылі арганізатары фестывалю электроннай музыкі, што напярэдадні адбыўся ў Вільні. Матэрыял з месца падзеяў вашай увазе. Эпатажная Наста Рыдліўская на сцэне віленскага клубу «Лофтас». Спявачка – адна з беларускіх творцаў, якіх аб'яднаў дабрачынны фестываль электроннай музыкі ў падтрымку палітвязняў. Распавесці міжнароднай аўдыторыі пра палітычны крызіс і парушэнне правоў чалавека ў Беларусі, ды сабраць сродкі на патрэбы зняволеных. Так мэту фестывалю акрэслілі яго арганізатары, музычная супольнасць «Беларусь Outside Sound System» і фонд салідарнасці «Байсол». Ніколі не ведаеш, калі ладзіш івент, як ён пройдзе, колькі людзей прыйдзе, колькі людзей
пакіне грошы на бары. У нас там ёсць спецыяльны дабрачынны коктейль «Палова», кошту якога ідзе на дапамогу палітвязням. Ёсць іншыя актыўнасці «Кола фортуны», дзе людзі за донат круцяць яго і могуць атрымаць прыз у выглядзе беларускіх майстэрскіх вырабаў нейкіх. Ёсць спецыяльная фотабудка, дзе вас намалююць, таксама гэта можна зрабіць за донат. Я сам былы палітвязень, таму для мяне гэта прыярытэт. Я разумею, што трэба заўсёды дапамагаць, і рэпрэсіі нікуды не сышлі, а набіраюць абароты, і дапамога патрэбна. Каштоўнасць такіх імпрэзаў, як праяву салідарнасці, адзначае культуролог і кінакрытык Максим Жбанкоў. Мы прыходзім для контакта, мы прыходзім для музыкі, прыходзім для супольнага некай забавы. І адначасова гэта сродак паказаць, што мы разам, што у нас ёсць агульная мэта, ёсць агульныя каштоўнасці, ёсць агульны трабл. Я кажу перадусім пра сітуацыю з палізняволенымі. Пацвярджаюць гэта і госці фестывалю. Я таксама з'яўляюся палітвязням былым. Зараз апынуўся ўжо ў Вільні, вымушанай міграцыі. І мне вельмі важна быць разам з беларусамі, і у тым ліку разам з былымі палітвязнямі. Тым часам на іншай літоўскай пляцоўцы адбыўся фестываль «Зона свабоды» у падтрымку расійскіх палітвязняў. Падчас дыскусіі пра ўласны досвед рэпрэсіяў і турэмнага зняволення распавялі актывістка і ўдзельніца Пусі Райт Ая Ніязава, кіраўніца аднаго штабаў Навальнага Ксенія Фадзеева, а таксама беларуска фігурантка студэнцкай справы Ася Булыбенка. Спецыяльным гостем вечеру стаў вядомы расійскі рэпер Noise MC. Я не в первый раз уже участвую в подобной акции. До этого я дважды выступал в Хельсинки на подобных мероприятиях и планирую продолжать это делать. Я считаю, что это очень важная тема, о которой в информационном фоне легко забыть. И поэтому нужно регулярно отправлять такой сигнал, напоминать людям, что политзаключенные нуждаются в их внимании и поддержке. Сабраная на фестывалі «Зона свабода» сродкі паміж сем'ямі расійскіх палітвязняў размяркуе аднайменная праваабарончая ініцыятыва. А вось арганізатары беларускага фестывалю накіруюць грошы праекту Voices Across Borders, які збірае ахвяраванні для рэпрэсаваных беларусаў. Долучыцца да збору можна на сайце ініцыятывы да 21 снежня. Наста Печанькова, Белсат. Сіноптыкі папярэдзілі беларусаў пра сапраўдныя зімовыя маразы. У ноч на 24 лістапада тэмпература паветра можа панізіцца да -7 градусаў. Акрамя таго, яшчэ не надышоўшая зіма ўжо заявіла пра сябе моцнымі снегападамі. Праз гэта ва ўсходніх рэгіёнах Беларусі абвяшчалі аранжавы ўзровень небяспекі. А ў Магілёўскай вобласці стыхія пакінула без электрычнасці 60 населеных пунктаў. На гурбы снегу ў Беларусі і за яе межамі прапаную паглядзець у наступным матэрыяле. Сапраўдная зіма прыйшла не паводле календара. Інтэрнэт-карыстальнікі з Магілёўскай і Гомельскай вобласцяў паказалі, як выглядаюць іхныя гарады пасля начнога снегападу. А вось камунальным службам давялося працаваць ва ўзмоцненым рэжыме. Прынамсі, у Гомлі на расчыстцы дарогаў задзеялі 50 адзінак тэхнікі і больш як 260 адмыслоўцаў. Гомельскім жа аматарам вайсковай гісторыі снежныя гурбы не перашкодзілі правесці рэканструкцыю, прысвечаную 81-й гадавіне вызвалення гораду ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Нягледзячы на надвор'е, паназіраць сабралася нямала людзей, адзначыла выданне «Сільныя новасці». Заснежыла і іншыя краіны Еўропы. Шторм Берт абрынуўся на Вялікую Брытанію. Стыхія прынесла не толькі снегапад, але і залеву з моцным ветрам. Праз такія ўмовы надвор'я шэраг дарогаў па ўсёй краіне закрылі. А чыгуначныя кампаніі настойліва параілі пасажырам устрымацца ад паездак у пэўныя раёны. Набліжэнне зімы адчулі і жыхары Харватыі і Даніі. Снежнаму надвор'ю асабліва ўзрадаваліся турысты гарналыжных курортаў Румыніі і ўладальнікі мясцовых гатэляў і гасцявых дамоў. У Харгіта-Баі ў дадзены момант вельмі добрае надвор'е для гэтага часу. Ідзе снег, у нас каля 25 сантыметраў свежага снегу, і мы спадзяемся, што так будзе да студзеня-лютага, да канца сезону. У польскіх Татрах праз моцныя снегапады абвясцілі першую ступень лавіннай небяспекі. Таму ратаўнікі параілі аматарам горнага турызму не падымацца вышэй за верхнія межы лясоў і прытулкаў.
А гэта ўжо ЗША, штат Пенсільванія. Напярэдадні ў паўднёва-ўсходняй і цэнтральнай яго частках прайшоў моцны снегапад з ветрам. Паводле нацыянальнай метэаралагічнай службы, у некаторых раёнах вышыня покрыва перавысіла 25 сантыметраў. Стыхія пашкодзіла электралініі больш чым у 10 населеных пунктах. Без святла засталіся звыш як 100 тысяч жыхароў. У Беларусі ж неспрыяльныя ўмовы надвор'я захаваюцца і ў нядзелю, 24 лістапада. Месцамі па краіне магчымыя мокры снег і галаледзіца. Таму Дзяржаўтаінспекцыя заклікае кіроўцаў і пешых быць максімальна ўважлівымі на дарогах. Ірына Юрыева, Белсат. І вяртаемся ў Вільню. Ласось можа і беларусы змогуць. Экалагічная акцыя з такой назвай прайшла сёння ў віленскім раёне Зарэчча. Імпрэзу зладзілі прадстаўнікі арганізацыяў «Зялёная сетка» і «Экадом». Экалагічныя актывісты звярнулі ўвагу на тое, што менавіта рэчкі ў астравецкім раёне Беларусі з'яўляюцца радзімай для сотень тысячаў асобінаў. Ласось можа і беларусы змогуць! Плыви, як ніколі! Очень важно вводить законодательные меры для его сохранения. И такие меры вводятся. Например, в следующем году, в 2025 году, общедопустимый улов сократится на 36%, что приводит в том числе и к сохранению данного вида рыб. А также тем, кто занимается выловом рыб, хочется напомнить о том, что новое законодательство будет включать и разрешать вылов только одного лосося в день. А если вы будете вылавливать другие лососи на протяжении дня, то, к сожалению, вы должны будете их выпустить. Два вида лососевых рыб плывут у Беларусь. Это атлантычны лосось и кумжа. И перадолеваюць свыш за 600 километров дзеля того, каб адкласці ікру ад нерасціцца ў Беларусі. Бо ёсць такая акалічнасць, што там, дзе з'яўляецца лосось, дзе нараджаецца, туды ён і прыплывае на нераст. І таму мы лічым вельмі важным прыцягнуць увагу да гэтай праблемы, таму што шмат перашкодаў і пагрозаў сустракае лосось на сваім шляху, як на тэрыторыі Літвы, так і на тэрыторыі Беларусі. Он наслаждается и плывет домой. Гэта былі ўсе навіны, якія падрыхтавала сёння рэдакцыя аб'ектыву. З вамі быў Вітаўт Ціўчык. Зычу ўсім добрага вечара.